Моладзь касцёла, гарачая сэрцам і натхнёная духам. Прывітанне, сябры, у эфіры перадачы «Моладзь касцёла». Маё імя Надзея, і сёння да нас у студыю завітала моладзь разам з двума братамі. Прадстаўцеся, раскажыце, калі ласка, хто вы? Я брат Андрэй Квяцінскі, капуцын. Я святар таксама. Цяпер яшчэ пакуль што служу ў маладзечні, у хуткім часе пераязджаю ў Слонім. І я з'яўляюся асістэнтам FM ТАУ, францішканскай моладзі ТАУ ў Беларусі. Што такое ТАУ? Гэта знак, які асаблівым чынам любіў наш святы Францішак Асіскі. Ён вельмі паважаў гэты знак, у яго такая біблійныя вытокі гэтага знака. Ён, калі чытаем кнігу прарока Эзекіэля, 9 раздзел, там, здаецца, 4 верш, там ёсць такія словы, дзе Бог загадвае прароку праходзіць праз горад і пазначаць чолы людзей, якія плачуць над грахамі, несправядлівасцю, знакам ТАУ. Это знак, который парадоксально нагадывает крыж. Многих з наших людей ён ёсць пазначаны. І ён з'яўляецца таким знаком пакаяння, тому што наогул францішканская моладзь ТАУ — гэта такая моладзевы рух, які і мэтай якога з'яўляецца радаснае пакаянне. Пакаянне, которое вядзе да радасці і сапраўднай свабоды духа. Цікава. Як твоё імя? Меня зовут Татьяна, мне 19 годов, я з Маладзечна, з парафіі Святого Казіміра, і я студэнтка. Добра. Мяне завуць брат Ян. Я таксама з Маладзечна, з парафіі Святого Казіміра, але цяпер я працую ў Мінску, у вёсцы Копішча, дакладней. І я адказны за мясцовую супольнасць францішканскай моладзі ТАУ. Таму калі хтосьці з Мінску зацікаўлены нашым рухам, то звяртацца трэба да мяне. Запрашаю. Супер. Мяне зовут Светлана, я таксама з Маладзечна, але вучуся і жыву ў Польшчы. Прыналежу да супольнасці моладзі ТАУ Маладзечна. Так, мяне зовут Матвей, я сам паходжу з Докшыц. На данный момент я вучуся ў Мінску і таксама прыналежу да супольнасці FM ТАУ. Мяне зовут Тимофей. Я паходжу з Маладзечна, належу да мясцовай супольнасці FM ТАУ, але вучуся ў Мінску і таксама, можна сказаць, належу таксама і да менскай суполкі. Мяне зовут Алена, і я з Мінску, і таксама вучуся ў Мінску, але я з парафіі з катэдральнага касцёла на Свяцейшай Панны Марыі, але я таксама належу да супольнасці FM ТАУ. Я Ганна, я таксама з Маладзечна, з парафіі Святого Казіміра і у супольнасці FM ТАУ з 2019 года. Але таксама, як і Тимофей, належу адначасова да двух мясцовых суполак, гэта і ў Мінску, і ў Маладзечна. Добра. Вы ўсе так узгадывалі супольнасць FM ТАУ. Раскажыце падрабязней пра яе. Чым яна асаблівая? Чаму вы так усе кажаце, што вы належыце да гэтай супольнасці? Чым вы адрозніваецеся ад іншых супольнасцяў? Мне здаецца, што гэта спецыфіка, што это менавіта францішканская моладзь. Доўгі час, нават пры нашых кляштарах капуцынскіх, там, дзе збіралася моладзь, францішканскай моладдзю звычайна называлі ўсё, што там бегае дзесьці каля кляштара. Маладое, удзельнічаючы якіхсьці пілігрымках, якіхсьці сустрэчах моладзевых. І гэта лічылася францішканскай моладдзю. Ад нейкага часу, дакладней прыкладна гады 3 таму, мы з братамі пачалі задумвацца, як бы гэта зрабіць, каб гэтая францішканская моладзь была не толькі намінальна францішканская, каб яны сапраўды, каб мы маглі з імі дзяліцца, мы браты, нашай францішканскай духоўнасцю. І калі мы пачалі дзяліцца, аказалася, што гэта заходзіць моладзі, што гэта сапраўды такая рэч, якая іх цікавіць. І таму мы папрасілі аб дапамозе на пачатку братоў з Украіны і з Польшчы. Яны нам далі нейкія рады, падказалі, як распачынаць, як яны гэта робяць у сваіх краінах. І з той пары мы арганізавалі таксама такі рух. Ён вельмі спецыфічны са сваёй фармацыяй, але гэта можа трошкі пазней падрабязней пра. Ну чаму, можам і цяпер прагаварыць.
Вы сказали, да, что вы в Беларуси уже зрабілі такое штосьці падобнае, што было на Украине. Что менавіта? Что такое фармацыя? Вы уже сказали про это слово, упомянули. Як это працуе, што вы стварылі ў Беларусі, што цяпер ёсць? Можа, крышку гісторыі. Ну, давайте крышку гісторыі, так. Як это пачыналася. Можа, брат Ян. Ну, я раскажу тое, што я ведаю, таму што я не быў, можа, дзесьці там на самым пачатку гэтага руху, як это ўсё паўставала, ўзнікала. Але з таго, што мне расказвалі, это ўжо пэўныя легенды. Вось, узнікла такая ідэя, што, вось, як казаў уже брат Андрэй, што трэба некату моладзь зарганізаваць, нешта за тым зрабіць. І таксама, ну, ідэя была такая проста, каб гэта не былі проста сустрэчы ці якісьці такое быццё разам, але каб стварыць сапраўды супольнасць, у такім сэнсе, каб паміж намі былі адносіны, а адначасова, каб гэта там была пэўная фармацыя, падрыхтоўка, такое, каб, ну, штосьці даць таксама гэтай моладзі, да, каб чамусьці іх навучыць, чымсьці з імі падзяліцца. І вось мы ўжо ведалі, чулі пра тое, што увогуле францішканская моладзь гэта такі міжнародны рух. І ён існуе не толькі пры парафіях і кляштарах капуцынскіх, але у братоў францішканаў, у братоў францішканаў канвентуальных. І пэўна нават у дзіцяльных таксама некаторых, так. І канешне, як бы кожны рух мае якусь сваю спецыфіку, залежыць, як бы кожная супольнасць альбо ў якойсьці краіне, альбо можа якімсьці рэгіёне мае якусь сваю спецыфіку, залежыць, хто гэтым займаецца. І вось у нашых братоў, якія працуюць у кракаўскай правінцыі, у іх паўстала як бы свая такая пэўная ідэя, як гэта можна зрабіць. Яны распрацавалі таксама пэўную такую праграму падрыхтоўкі, як гэта можа ўсё выглядаць. І гэта спрацавала, гэта дзейнічае, супольнасць узнікла, развіваецца. Браты з кракаўскай правінцыі працуюць ва ўкраіне. Таму, як бы, паехаўшы туды, яны таксама там спрабавалі зашчапіць гэтую ідэю, і гэта таксама пачало працаваць і дзейнічаць. Ну і мы, убачыўшы, што гэта спрацуе і ў Польшчы, і ва ўкраіне, чаму гэта ў нас не можа працаваць. Вось, і браты паехалі паразмаўляць з братамі, паглядзець, як гэта выглядае. Былі і ва ўкраіне на рэкалекцыях, і ў Польшчы, як бы вучыліся, глядзелі, што гэта такое, як гэта працуе, што трэба рабіць, як падрыхтавацца. І, дарэчы, што было такім для мяне вельмі такім прыемным і такім, я лічу, пазітыўным вопытам, гэта калі мы арганізоўвалі 2 гады нашай першай рэкалекцыі з палета, мы не мелі ніякага вопыту і не ведалі, як гэта ўсё зрабіць. І мы запрасілі аніматараў з Украіны і з Польшчы. І яны нам сапраўды вельмі-вельмі дапамаглі, таму што яны ўжо некалькі год у супольнасці. А адначасова гэта быў такі вельмі прыгожае сведчанне таго, што, нягледзячы на тое, што мы ўсе вельмі розныя, это аніматары былі свецкімі людзьмі. Давайте, можа, паяснім, хто такія аніматары. Аніматары гэта такія людзі, якія, як бы, не адказныя за рэкалекцыі, якія дапамагаюць брату. Надзвычайна ёсць брат, які адказны за канкрэтную серыю рэкалекцый, які вядзе. І ёсць яшчэ некалькі... Каманда такіх памочнікаў. Так, памочнікаў. Але гэта свецкія людзі? Не абавязкова. Там могуць браты, могуць быць свецкія, могуць быць сёстры. Просто такія валанцёры, які хочуць дапамагчы, арганізаваць. Ну, у нас частка супольнасці, які ўжо ў супольнасці ФМТАУ, яны былі раней на такіх рэкалекцыях у якасці удзельнікаў. А потым ужо далей яны бачылі, як гэта арганізоўваецца? Так, яны ўжо таксама прайшлі пэўныя этапы, і яны ўжо дзесьці там якімсьці ўзроўні, і вось на тых пачатковых этапах яны дапамагаюць. Ну, гэта як бы, там ёсць праца ў групах, там шмат розных абавязкаў, і проста каб адзін чалавек гэтага не выконваў, то мы гэта раздзяляем паміж усёй нашай камандай, і тады кожны ведае, за што ён адказны, і як бы дапамагае. І гэта праца, ну, у нас увесь час ёсць гэта слова супольнасць, як бы супольнасць той моладзі, якая прыязджае на рэкалекцыі, супольнасць аніматараў, тых, хто праводзіць гэта. І, ну, гэта сапраўды вельмі такі прыгожы вопыт, які паказаў, што, ну, розніцы не перашкаджаюць, да? Вось мы размаўлялі там, спрабавалі размаўляць на 3 мовах адначасова, да? Каб неяк дамовіцца. Былі дзяўчаты, былі хлопцы, былі сёстры, былі браты, і як бы, і гэта ўсё было так, ну, канешне, былі свае цяжкасці, вядома, але вось тое, што мы гэта ўсё пераадольвалі разам, і што мы змаглі разам штосьці зрабіць, бо рэкалекцыі трывалі там 8 дзён, вось, і гэта было сапраўды вельмі-вельмі класна. Даволі-граючыя, 8 дзён, это... Так, яны вельмі такія інтэнсіўныя, было вельмі шмат працы, амаль што не спалі.
Вось, і там трэба было некалькі дзён адпачываць пасля гэтых рэкалекцый. Але ну, гэта было сапраўды вельмі прыгожа і вельмі крута, што вось як бы што ну, сапраўды можна рабіць штосьці разам і ўтвараць супольнасць, не гледзячы на розніцы, якія паміж намі існуюць. Хочу запытацца ў моладзі, ці не цяжка вам 8 дзён? Гэта нават это больш, чым пілігрымка, гэта звычайна там, напрыклад, рэкалекцыі перад Вялікднем ці перад калядамі, гэта 3 дні. Што з сабой уяўляюць гэтыя 8 дзён? Што там не толькі ж якіясьці канферэнцыі ці казанні, што ўваходзіць склад гэтых дзён, што вы 8 дзён робіце? Ну, до конца нельга расказваць. Секрет? Секрет рэкалекцыі, каб было цікава. Наступны до недельки приедут для ігор. Але ж уже вы можете расказаць пра нейкія, які ўжо прайшлі? Ну, так прыадкрыць занавесу, каб... Не, агульныя такія рэчы. так, агульныя. Ну, давайте хаця б агульныя. Ну, увогуле, так 8 дзён, так, не wiem, не... А, вы там размаўляеце на польскай мове? Не. Нам Польшчы вучацца. Не, давай. Не ведаю, ну, для мяне гэта такі час, ён хутка ляціць, так, толькі, кажется, 7 дзён, 8 дзён, так доўга. Але за гэты час адзін аднаго пазнаем, адзін да аднаго прызвычайваемся і так сапраўды як супольнасць існуем. Такая сапраўдная, вялікая, бо нас па Беларусі ўжо шмат, ўжо амаль 100 чалавек. Ну, для нас гэта шмат, бо 3 гады таму на першай рэкалекцыі паехала 7 чалавек. То бишь цяпер на рэкалекцыі збіраюцца з усёй Беларусі. Гэта не толькі парафіяльная, не толькі дэканальная сустрэча такая, да? Так, але супольнасці ёсць пры парафіях капуцынскіх. Але мы існуем як адна вялікая супольнасць. То значыць, што не асобна гэтая супольнасць, але мы ўсе разам. Просто так, хтосьці жыве ў Мінску, то ходзіць да Мінску, хтосьці жыве ў Докшыцы, ходзіць да Докшыц, але мы ўсе разам адну фармацыю праходзім і гэтыя 8 дзён, ну, гэта недоўга сапраўды. Потым на 8-й дзень так, а можна яшчэ? То, ну, але што мы там робім? Ну, канешне, молімся. Розныя канферэнцыі маем, працу ў групах, медытацыі. Медытацыі? Так, ну, рознага характару такія набажэнствы, імша супольная, якіясьці абавязкі супольныя, якія таксама вучаць пакоры такой, бо хтосьці любіць мыць падлогу, хтосьці не, хтосьці ніколі не мыў посуд дома, бо мае гэтую машынку, а тут трэба рукамі мыць. Напэўна, ёсць такая чарга, сёння ты, заўтра ты. Так, і гэта так сапраўды вучыць такой пакоры і пашаны адзін да аднаго, што... І любоў, і служэнне так, таксама. І служэнне, так, адзін аднаму. Бо, ну, у супольнасці таксама там ёсць свае абавязкі, маюць галоўнага за супольнасць, адказнага. І таксама гэта служэнне для іншых, для братоў з супольнасці. Я так зразумела, што гэта рэкалекцыя, гэта свайго рода лагер, каталіцкі такі лагер, як вакацыя з Богам, напрыклад. Але, напэўна, ён чымці адрозніваецца, не? Так, бо гэта на крокі 2-3 вышэй ад лагера. Бо, ну, лагер то такі час, калі можна адпачыць, але адпачыць у духу Божым, у такім сапраўды. А тут на такіх рэкалекцыях больш засярочваешся на сабе, што ў цябе ты маеш унутры, і маеш такі досвед, што сам за сваімі, напрыклад, клопатамі ты не ў стане парадзіць. Табе трэба супольнасць, і чалавек у супольнасці павінен існаваць. І кожны, маю надзею, што кожны, менавіта я, дасведчыла, што супольнасць гэта вельмі важна. І вельмі важна, каб былі людзі, а не проста там 10 адзін чалавек, каму магу паплакацца. А так, калі супольнасцю, і кожны адзін аднаго знаеш, адзін з адным маеш якісьці там кантакт. Не, свае клопаты таксама ёсць, мы не ідэальныя ўсе. Але, ну, менавіта мне нашмат лягчэй жыць, калі я маю за сабой тыл, чым адной у гэтым вялікім свеце.
Ты цікавую рэч сказала, што так, нам усім павінна быць у супольнасці, але часам нам хочацца пабыць і аднаму, і ты таксама казала, што вось там ёсць моманты, калі ты канцэнтруешся на сабе, на Богу, на адносінах. Як так атрымліваецца, што знаходзячыся ў супольнасці, атрымліваецца сканцэнтравацца на сабе? Ці не перашкаджае гэта супольнасць, якая цябе асяроджвае? Ну, заўсёды можна пайсці, дзесьці сабе пасядзець. Можа, няма сэнсу увогуле тады ў супольнасці, калі можна аднаму дзесьці сесці і пасядзець. Но Там, так скажем, там падчас рэкалекцыі, увогуле этой рэкалекцыі, так бы сказаць, у пэўным сэнсе праца такая духоўная праца над сабой. І як бы яны так пабудаваныя, што ёсць час на як бы на супольную працу, на працу ў групках, не ведаю, на супольныя праслухоўныя канферэнцыі, а ёсць гадзіну таксама. Так, таксама літургія гадзіну, а ёсць, так скажем, пэўны момант, калі ёсць час пабыць сам насам. То бишь вы там размяжоўваеце. Так, цяпер час у супольнасці, мы ўсе разам, цяпер усе расходзімся, там твой вугал, там твой, і ўсе сядзім, канцэнтруемся адзін на У адным. пэўным сэнсе то так. а потом збіраемся, дзелімся. Што хто адкрыў. Ну, бо тут сапраўды важна таксама злавіць такі пэўны баланс, таму што як бы супольнасць гэта вось так, як казала Света, што это ўсё вельмі прыгожа і вельмі дапамагае, але таксама мы павінны будаваць свае адносіны з Богом такія інтымныя. І тут як бы вельмі важна, і рэкалекцыі для таго таксама ёсць, каб навучыцца вось менавіта і быць з іншымі, але таксама і знайсці час для Бога, для такой асабістай проста размовы з Богом, твайго часу, я і Бог, так? І мы ўсё гэта вучымся ўвесь час. Для гэтага ёсць адарацыя, ёсць медытацыі розныя, ёсць момант сустрэчы са Словом Божым, таксама вось на рэкалекцыях. Там вельмі насычана, вельмі разнастайная праграма. Там. Ну вы так інтрыгуеце, і нічога не можете расказаць. Мне цікава. Прыязджайце, паглядзіце. запрашаем прыехаць і паглядзець. Ніякіх абмежаванняў няма. Па ўзросце там, напрыклад, Па ўзросце ёсць. Так. 2 гады. Ну добра, я яшчэ магу прыехаць. А там, напрыклад, парафіяльная нейкая прыналежнасць ці дыяцэзіяльная, такога няма. Адзінае, што лягчэй заўсёды тым, якія прыналежаць да парафіі капуцынскай якой-небудзь, або маюць доступ у сваім горадзе да месца, дзе збіраецца потым францішканская моладзь на сустрэчы на працягу года, бо это ж не толькі рэкалекцыі, гэта рэгулярныя потым сустрэчы. А што яшчэ? І проста лягчэй чалавеку, калі ён прайшоў рэкалекцыі, першыя рэкалекцыі называюцца спалето. Яны як бы з'яўляюцца такой брамай уваходжання ў 5гадовы цыкл фармацыі. І тады чалавек, калі прайшоў гэтыя першыя рэкалекцыі, яму ёсць куды потым зачапіцца, кінуць якар, каб мець супольнасць, якая будзе яго падтрымліваць таксама на працягу года ўсяго. Я так разумею, што кожны тут прысутны знаходзіцца на пэўным этапе фармацыі, так? Ці ёсць тут тыя, хто амаль што толькі пачаў, так сказаць, сваю фармацыю? Так, Ёсць. І як увогуле ты далучылася да гэтай супольнасці, і чаму ты зразумела, што ты хочаш тут быць? На самой справе вельмі раптоўна, бо мой шлях, напэўна, пачаўся тады, калі я, як звычайна, прыкладна раз у месяц прыехала сюды, у парафію Святого Францішка, у касцёл, як бы сустрэцца са сваёй цёткай. Вось, і ў аб'явах прагучала, што вось рэкалекцыі, збіраемся, калі хто хоча, можа запісацца, падайці там, запытаць. Вось, і да мяне падыходзіць моя мама, і у мяне пытае, ці хочаш ты паехаць. Я пачала сумнявацца, бо, што такое ўвогуле рэкалекцыі? Лагер нейкі там, вось. Але я так падумала, што гэта не будзе дрэнна, таму што гэта з Богам. Вось, і я адказала матуле, што я хачу паехаць. Вось, яшчэ перад паездкай я таксама сумнявалася, але ўсё ж такі паехала. Вось. У першы дзень, я так скажу, ўсё паказалася такім незвычайным. Увогуле,
як неба і зямля з маім сучасным жыццём. Вось. І мне вельмі спадабалася. Дзе неба і дзе зямля. Ну, зямля гэта маё сучаснае жыццё і як зразумела неба гэта рэкалекцыі, тое, што я атрымала пасля рэкалекцыі. Вось. Ну, я вырашыла уступіць у супольнасць, ну, нельга сказаць таксама раптоўна, але, ну, я, канешне, думала аб гэтым. Мне так спадабалася, што я вырашыла, што гэта маё, і ўсё. А як увогуле уступаюць у супольнасці? Ці нейкае пасвячэнне, ці цябе некуды бяруць? Раскажыце пра гэту працэдуру, як гэта адбываецца? А вось не можам. Трошки можем. Чаму такія сакрэтныя? Трошки можем, сапраўды, тому што ёсць спецыяльны абрад, ён адбываецца звычайна заканчэнне рэкалекцыі з палета. Там удзельнікі выражаюць згоду, вось, ці я хачу пасля гэтых рэкалекцый ісці далей у супольнасці, не. Ты ж гэта перад усімі, такі становіцца чалавек у цэнтры касцёла і адказвае, так? Не зусім. Так сур'ёзна? Гэта вельмі ўрачыста Так, адбываецца. вельмі ўрачыста. Не прыгожа літургія робіцца і набажэнства спецыяльнае. І Яму даюць, напэўна, крыжык, я так бачу. Гэта вось знакі тау. Яны, дарэчы, нагадваюць вельмі крыжык. І вось гэтыя абрады ўсе наогул яны пабудаваны на самой справе на сямі сакраментах касцёла. І між іншым вось прыняцце ў супольнасці на нечым падобнае да таго, што адбываецца падчас хросту з чалавекам. Наогул вялікая такая ідэя, такая як бы свайго роду такі фундамент гэтай фармацыі нашай заключаецца ў тым, каб чалавеку, які ўжо ахрышчаны быў у дзяцінстве, каб яму нейкім чынам зрабіць такое хрысціянскае ўтаямнічанне ў 7 святых сакраментаў. Каб яшчэ больш паглыблена і больш усвядомлена перажыць гэта не ў кантэксце заняткаў на рэлігіі, там больш кладзецца націск на тое, каб перадаць веды пра хрост, бежмаванне, эўхарыстыю, там усе гэтыя 7 сакраментаў. А каб на працягу гэтых 5 гадоў фармацыі усе гэтыя сакраменты як бы яшчэ глыбей пражыць эмацыянальна і разумова. Каб яшчэ нанова малады чалавек мог ужо сказаць не, так, што яго прывялі ў касцёл, сказаць, што трэба спавядацца, ідзі давай. Каб чалавек сам свядома пачаў разумець і адчуваць самае галоўнае, чаму мне гэта трэба ўсё. І гэтыя вось 5 гадоў яны ўсе як бы маюць у сабе 5 гадоў кожнае лета адбываюцца рэкалекцыі, яны прысвечаны нейкаму сакраменту. І вось, напрыклад, у сёлета былі рэкалекцыі Сан-Дам'яну, яны крыху звязаныя з тым, што Францішак перажыў у гэтым месцы. Можа, давайте запытаем моладзь, пра што былі рэкалекцыі гэтага года? Можа, тут пачалі гаварыць? Ну, ў пэўным сэнсе яны былі прысвечаны сакраменту хросту. Так, ну, па-першае, каб як бы большасць з нас, абсалютная большасць прымала хрост яшчэ ў малым узросце, ў маленстве, калі як бы адказнасць за нас, за нашу веру бралі бацькі. Вось. А на гэтых рэкалекцыях мы маем магчымасць, менавіта на рэкалекцыях Сан-Дам'яна, мы маем магчымасць самі перажыць такое ў пэўным сэнсе, аднаўленне абяцанняў, самі зразумець ввогуле, што гэта для нас значыць. Вось, і ўвогуле, што это такое. На самой справе, прабачце, я думаю, што было б таксама лагічна больш сказаць на пачатку пра пачатковыя рэкалекцыі з палета, таму што Сан-Дам'ян — это ўжо першы этап, а з палета — это нулявы этап такі. Такое з'яўляецца свайго роду ўваходжаннем як бы ў гэтую фармацыю. І вось гэтыя рэкалекцыі з палета, яны пабудаваныя на такой канве керымы хрысціянскага абвяшчэння першаснага. Першае, што Бог цябе любіць. Гэта першая аксіёма, якая абсалютна не для ўсіх відавочная. І вось на гэтых рэкалекцыях як бы веданне і адчуванне гэтай любові, яно прыходзіць абсалютна. Я думаю, што тыя, хто асабліва недаўна перажылі з палета, могуць пацвердзіць, што Бог рэальна любіць мяне, што яму не ўсё роўна, як я жыву, навошта я жыву і так далей. Потым, што ёсць грэх, ён рэальны, і з гэтым трэба нешта рабіць. Вось таксама.
Потым ну, много таких момантаў, што ёсць супольнасць, ёсць дух святы, который мяне падтрымлівае. Гэта асноўныя кераматычныя ісціны, якія заўсёды былі, ёсць і будуць у навучанні касцёла, яны у гэтых рэкалекцыях скандэнсаваныя ў некалькі дзён, каб іх прайсці вельмі так інтэнсіўна. Я так зразумела, што вось рэкалекцыі праводзяцца кожны год, і кожны год далучаюцца на якіясьці новыя маладыя людзі, якія хочуць уступіць у гэты працэс. І як ну, яны таксама атрымліваецца, што далучаюцца і кожны год, то бишь няма такога, што для кожнага году фармацыі свой, так сказаць, курс, свае ступенькі. Яны далучаюцца проста ў гэты працэс, і кожны год гэта нейкая новая тэма, так? Так, ёсць такія, каб уступіць у супольнасць, трэба прайсці рэкалекцыі з палета. І гэтыя рэкалекцыі адбываюцца кожны год. Гэта асобна ад тых рэкалекцый, якія ў рамках фармацыі. Так. Ну, але на працягу года чалавек удзельнічаў толькі ў адных рэкалекцыях. Напрыклад, вось у гэтым годзе Алена і Мацвей, яны удзельнічалі з палета, і яны уступілі ў супольнасць. А рэшта моладзі тут прысутная, яны ўжо былі ў сваім часе на спалеты. У гэтым годзе яны удзельнічалі ў іншых рэкалекцыях, Сан-Дам'яна. Гэта як бы чарговы этап. У наступным годзе будзе якісьці іншы этап. Тыя прыгожыя назвы ў рэкалекцыі. Ну, яны все звязаны з жыццём святого Францішка. Это як бы мясцовасці ў асноўным, якісь такія геаграфічныя назвы. То бишь гэта геаграфічныя месцы. Так. Спалета гэта такая мясцовасць недалёка Асізі. Сан-Дам'яна гэта касцёл, дзе святого Дам'яна, там, дзе маліўся Францішак і дзе да яго... У Італіі. Так, дзе да яго Бог прамовіў з крыжа. Вось, і там чарговыя этапы, гэта Лаверна, гэта гара, дзе Францішак атрымаў стыгматы, што там яшчэ? Порціункула. Это такі таксама вельмі важнае месца для нас, такі маленькі касцёл. Это ўсё ў ваколіцах Асізі, вельмі блізка. Поджо Бустона, так. І як бы пасля гэта, як бы рэшта з палета яны кожны год ёсць, а і ўсе іншыя этапы яны як бы так па чарзе ідуць цыклічна, і тады ўжо як бы тыя, хто ўжо уступіў супольнасць, яны ўсе разам удзельнічаюць у чарговых рэкалекцыях. Тут, каб добра зразумець, ёсць такая метафора для тлумачэння гэтай фармацыі, што ёсць карусель. І вось карусель, яна мае некалькі кабінак такіх. У нашым выпадку гэта 5 розных кабінак, это 5 розных гадоў, 5 розных этапаў. Каб у гэтую кабінку сесці, трэба прайсці праз брамку, якая называецца спалета. І вось у гэты момант ты прыходзіш, напрыклад, у 2021 годзе, і да гэтай брамкі пад'язджае кабінка з, скажам, Сан-Дам'яно рэкалекцыі. І ты сядаеш у гэтую. У 22 годзе пад'едзе кабінка з рэкалекцыямі Поджо Бустона. Ты прыходзячы пасля спалету у 21, у 22 годзе ты ўжо едзеш на Поджо Бустона. І так па чарзе праходзяцца і апошні этап, гэта Асізі. І пасля гэта так зацыкліваецца і зноў пачынаецца спачатку. Добра, давайте вернемся да моладзі. У нас тут шмат хлопцаў і дзяўчат, якія ўжо не першы год, так сказать, далучыліся да гэтай супольнасці. Раскажыце, што вам дала гэта супольнасць? Ці ёсць які, ну, не ведаю, можа, ці бачыце вы якія-небудзь змены ў вашым жыцці пасля таго, як вы далучыліся ў гэтую супольнасць? Шчыра кажучы, змены ёсць. Я у сваім жыцці іх сапраўды заўважаю, бо, напрыклад, асабліва заўважаю гэта пасля гэтых рэкалекцый, бо кожны год, кожны месяц мы яшчэ бліжэй становімся адзін да аднаго, і як бы калі мы паехалі на спалет, то яшчэ былі такія зялёныя, адзін аднаго не ведаюць, і як бы хадзілі так асобна групкамі, але зараз ўжо бачна гэта такая адзінасць супольнасці, і сапраўды, калі ты ведаеш, што ў цябе ёсць супольнасць, ты не адчуваеш сябе пакінутым сам на сам са сваімі праблемамі, нейкімі сваімі турботамі. І, напрыклад, у мяне, калі я раней думала, што калі ў цябе ёсць нейкія перажыванні ў жыцці ці штосьці, то ты павінен гэта сам з сабой перажыць, перанесці ў сваім сэрцы і як бы змагацца сам на сам з гэтай праблемай. Але калі з'явілася супольнасць, я зразумела, што такое сапраўды любоў для бліжняга, калі мы носім крыжы адзін аднаго, і вам гэта падабаецца. Мазахізм нейкі. Можа, вы яшчэ можаце якія-небудзь прыклады расказаць, як супольнасць змяніла ваше жыццё? Можа, якія-небудзь, напрыклад, сітуацыі, калі вось вы не былі ў гэтай супольнасці, і штосьці, што такім чынам.
а пасля ўступілі і ну нешта змянілася, нешта якіясь абставіны сталі іншымі. Я прапаную, каб Аня расказала, бо яна вельмі цікавая, заўсёды дзеліцца сваім досведам чамусьці супольнасці. давайте Ну спытаем. таму я так захвочваю, каб сказаць. Ну, увогуле, перад спалета у меня было такое жыццё хрысціянскае. Ну, хадзіла ў касцёл у нядзелю, на святы, споведь, камуня, ўсё было, але гэта было неяк неасэнсавана. Ну, пасля спалета прыйшла нейкая асэнсаванасць. Я ўвогуле баялася туды ехаць, я вельмі ўпіралася, мяне маці цягнула, ці, лепей кажучы, неяк дух святы ў ёй так цягне, ей гэта патрэбна. І неяк, я не ведаю, трапіла на гэтае спалета. Вельмі баялася, што там будуць фанатыкі. Як я баялася, што там будуць маліцца. Думаю, боже мой, куды я попала? За што? Вось. Але ты попала ў нейкую тусоўку моладзевую. Тусоўку моладзевую, ну так. Гэта была на пачатку такая сапраўды, не ведаю, пазнанне сябе, потым радасць, ну вось як у лагеры. Ну я б не сказала, што для мяне так і яно здавалася. І вось болей было звязана з нейкай радасцю. Потым прайшлі ў нас 2 гады. 1 год мы фармацыі, на жаль, прапусцілі, таму што быў каранавірус. І вось гэтым летам адбыліся рэкалекцыі Сан-Дам'яна. Тут была ўжо такая 9 ці нават 100% асэнсаванасць. І вось менавіта на гэтых рэкалекцыях я пазнала, вось што такое супольнасць. У мяне было шмат такіх засяроджанняў на самой сабе, таксама на пытанні, што такое супольнасць. І вось я сапраўды пазнала пасля такіх асэнсаваных размоў з братамі і сёстрамі нашымі. Ну вось што такое супольнасць і што ёсць нехта, хто цябе падтрымае, калі ты трапіў у такі, не ведаю, лабірынт з пытанняў і сумневаў. Калі вы спачатку сталі расказваць пра фармацыю, пра 8-дзённыя рэкалекцыі, я думаю, гэта штосьці суперсур'ёзнае, там, напэўна, 8 дзён моляцца, адныя толькі рэкалекцыі. А тут я чую, што гэта ўсё-такі тусоўка. Так што гэта? Ці не ператвараецца ваша супольнасць, тыя рэкалекцыі, якія праводзяцца, у проста тусоўку, дзе моладзь збіраецца і тусіць? Ну, рэкалекцыя то дакладна не. Это як бы не 3000 ружанцаў, але і не такая, не ведаю, ну, не такі дзіцячы лагер, там, ну, так, не тусоўка. Як бы для ўсяго там ёсць свой час. Ёсць час і для разважанняў, ёсць час для быцця сам-насам, ёсць час для нейкага аналізу. Нават маўчання і пустыні. Так. Але ёсць час і на такую інтэграцыю адно з адным. Ну, гэта для супольнасці это вельмі важна. А ці бывае такое, што вам робяць заўвагі, што вы тут ужо занадта нейкія граніцы перайшлі, перакрочылі? Я іх увесь час Не, але тут, конечно, як бы, ну, вядома, што людзі маладыя, яны сустракаюцца, ім хочацца размаўляць, хочацца дзяліцца, так? І яны шмат чаго перажываюць, шмат што адбываецца ў іх жыцці, і яны як бы хочуць, асабліва вечарам, ведаеце, гэта так, там кладзёмся спаць, а ім трэба падзяліцца, ім трэба паразмаўляць, і ты ходзіш як той міліцыянер, спаць, все спаць. 10 адбой, все спаць. Ну, это не заўсёды атрымаецца. Ну, але ж, як бы, я это ўсё разумею, але ж мы таксама клапочемся пра іх і хочам, каб яны, ну, адпачылі, таму што дні сапраўды вельмі інтэнсіўныя. І там, як бы, шмат чаго адбываецца. І добра было, першае, это выспацца. Ну і, канешне, выкарыстаць, што калі мы захвочваем, там, не ведаю, пабыць цяпер аднаму выкарыстаць гэты час, ну, то стараемся таксама ім звярнуць на гэту увагу, каб яны сапраўды выкарысталі гэты час, гэтую магчымасць. Вось. Ну, але вядома, як людзі маладыя і там ўсё ў іх там столькі жыцця і ўсё гэта іх кіпіць, то часамі трэба ім дапамагчы. Але яны ўвогуле вельмі паслухмяныя, трэба прызнацца, што яшчэ ў нас, вось мы правялі ўжо колькі рэкалекцый, якісьці большых клопатаў у нас ніколі не было. Я так разумела, што ўжо 3-й год існуюць гэтыя рэкалекцыі, так? Ці больш? Так. У 19-м годзе мы правялі першае, у 20-м мы не змаглі правесці рэкалекцыі, бо быў ковід, і ў гэтым годзе мы зрабілі спалета ўжо другі раз. Ну, ёсць яшчэ міжсезонныя рэкалекцыі. Так, дарэчы, у нас ёсць міжсезонныя рэкалекцыі, такія спатканні найбольш, ну, найкарацейшыя. На выхадныя. Там і, ну, гэта сапраўды, вось, дарэчы, пра тусоўку. Мне вельмі спадабалася гэта слова, таму што моладзь сапраўды, як бы, яны сапраўды тусяць разам, вельмі шмат. У такім сэнсе, што
акрамя таго, што мы сустракаемся на сустрэчы кожны тыдзень альбо там можа часамі 2 разы ў тыдзень, вось то я так бачу па сваёй мінскай супольнасці, што яны таксама сустракаюцца, і акрамя яны не толькі ў касцёле сустракаюцца, яны дзесьці там ездзяць. У нас ёсць група такая, яка называецца валацугі, яны самі сябе так назвалі, і яны ўвесь час дзесьці там ездзяць, штосьці зведваюць, выкідваюць фоткі. Яны збіраюцца, каб разам святкаваць якісьці дні нараджэння, яны разам ходзяць якісьці музеі, лекцыі. Ну, у такім сэнсе, што яны сапраўды праводзяць час разам не толькі ў касцёле, не толькі такісьці там катэхезы, спатканні, канферэнцыі, але яны становяцца такімі, яны становяцца сябрамі сапраўды. Валанцёрства, і яны так, ездзілі валанцёрамі, дарэчы, так, у Буслаў, і яны сапраўды ахвотна тусяць з сабой, не толькі там моляцца, але праводзяць час і па-за касцёлам. Што мы сапраўды шукаем баланс, таму што сучасны малады чалавек, зрэшты, і заўсёды так было, ён не можа толькі маліцца і яшчэ раз маліцца. Але патрэбна сапраўды вельмі прыгожы баланс, каб сапраўды сустрэцца з Богам як мага больш, а не забыцца, што каля мяне ёсць іншы чалавек, які патрабуе увагі, усмешкі, і другім этой усмешкі дараць таксама. І на рэкалекцыях таксама гэта вельмі збалансавана ўсё, асабліва першыя дні, там, дзе трэба сустрэцца, прывітацца, выгаварыцца, з розных месцаў прыязджаюць сябры. Потым уваходзім на большую глыбіню, і потым прызямляемся пад канец рэкалекцыі знову ўжо прасцей трохі. Знову ёсць сустрэча, ў канцы нават дыскатэка, там нейкія танцы робяцца. Ну, сапраўдная туса, ну клас. Але гэта знову ж на пачатку, сярэдзіне і ў канцы гэта па-рознаму адбываецца проста. Добра, глядзіце, вашы рэкалекцыі існуюць уже 3 гады, а вы сказалі, што разлічаныя яны на 5. Што плануецца ў канцы? Вось калі чалавек прайшоў усе 5 год, усе 5 этапаў, што будзе напрыканцы гэтага этапу фармацыі? Ён атрымае нейкі сертыфікат? Атэстат. Грамату аб навучанні, фатаграфія з такой у касцюме? Не, такіх фармальных знакаў, напэўна, няма. Все, крыжык забіраем, майку таксама. Цяпер ты не ў нашай суполцы. Не, якраз вось тыя, хто застаюцца ў францішканскай сям'і, яны проста ідуць далей. Ёсць многа розных прапаноў пасля завяршэння гэтай фармацыі. Па-першае, гэта цудоўная сям'я добрая, якую можна стварыць таксама ў рамках гэтай супольнасці, дзе сапраўды знойдзеш сабе чалавека, мужа ці жонку, які падзяляе твае каштоўнасці. Так, хтосьці тут улыбаецца, напэўна, ўжо знайшоў. Добра. І гэта добры момант, добрая прастора для такіх рэчаў. Потым ёсць большае ўсведамленне, чым ёсць, напрыклад, святарскае жыццё альбо кансакраванае. Што чалавек пазнае гэта ўжо не з чорных легендаў, якія расказваюць там дзесьці блогер на ютубе, што манахі гэта такія мрочныя людзі ў капюшонах. А яны пазнаюць гэта жыццё, і гэта канкрэтная прапанова. Калі хтосьці адкрыў сабе такое пакліканне, можа таксама згадзіцца на гэты выбар, калі Бог яго пакліча. Ёсць таксама яшчэ францішканскі ордэн свецкіх. Гэта таксама канкрэтны шлях на вяртанне для людзей, якія жывуць у свеце і таксама жывуць духоўнасцю святога Францішка Асійскага. Это прадаўжэнне. Аніматарам можна быць. Так. Варыянтаў мноства. Вось супер. Давайте напрыканцы вы сказалі пра святога Францішка, яшчэ раз яго упомянулі. Давайте цяпер кожны так скажа слова ці некалькі слоў. Чым для вас з'яўляецца ісці дарогай святога Францішка? Я думаю, што самае галоўнае гэта менавіта тое, што даследаваць Слова Божае. Бо ў жыцці святога Францішка важнае месца займала менавіта іменно Евангелие. Бо праз Евангелие ён даследуе ўсё сваё жыццё. Шукае там свае адказы на розныя свае праблемы, і супольнасць дапамагае гэтаму таксама. Бо, напрыклад, калі я адзін шукаю нейкі адказ на сваё пытанне, на сваю праблему, то варта звярнуць увагу, што думае аб гэтым іншы чалавек. Неяк запытацца пра тое, што ён трымае ў сваім сэрцы. Так сказаць, здабыць скарб у гэтым чалавеку менавіта для сябе, нешта сваё знайсці. Я думаю, гэта вельмі важна для кожнага з нас гэта браць досвед з жыцця Францішка. Для мяне это можа такі фармат служэння, магчымасць увогуле служыць камусьці з супольнасці, усёй супольнасці, бо значную частку францішканскай духоўнасці увогуле
составляе менавіта служэнне бліжняму. Можа это быць твой брат у супольнасці альбо нехта, хто патрабуе гэтага служэння. Вось. Але менавіта гэтае служэнне, гэтая магчымасць прынесці карысць камусьці сваёй працаю, разумовую, фізічную. Вось. Можа, яшчэ хто-нибудь адкажа на гэта пытанне, ці... Ну, для мяне вельмі блізка тое, што Францішак, нягледзячы ні на што, слухаў Бога і ішоў за ім. Што ён кажа, то і рабіў. Нават часамі вельмі, як это сказаць, вельмі дакладна выконваў. Так. Ідзі адбудуй касцёл, ён узяў камні і пашоў будаваць. Я таксама пайду. Маладзечна ўжо ёсць, але дзеці побач разам. Маленькі такі свой пашоў. Ёсць супольнасць, так? Каб камні было каму таскаць. Ну, для мяне гэта вельмі блізка. Проста не думаць, ісці і рабіць тое, што вось ён кажа, і ўсё. І тады будзе ўсё супер. Для мяне гэта першае вучыцца пакоры і любові да бліжняга. Пакоры такой, як была ў святога Францішка, каб прытуляць да сябе пракажоных і сапраўды сваім жыццём служыць Богу і іншым людзям. Вось. Мне ўвогуле падабаецца, вось я зараз паразважала, і мне падабаецца яго вось гэта кантэмпляцыя, сузіральніцтва. Ну і шмат браты расказвалі, як ён ставіцца да прыроды менавіта, што называе сонца братам, луну сястрыцай, і таксама брат Андрэй нам расказваў, што некалі ён так шпацыраваў і праходзіць каля кветкі і кажа: ну не крычы ты так, я ведаю, што пан Бог ёсць добры, ну не трэба так. Ну і гэта мяне вельмі ў ім захапляе, але трэба сказаць, што я яго ўвогуле так напоўніцу не зведала як асобу, як святога. Ён часам падаваўся мне нейкім вар'ятам увогуле, я яго не разумела, але вось зараз прайшло толькі Сан-Дам'яна, маю яшчэ 5 год, каб спазнаць, хто такі святы Францішак. Ну, я пагажуся са Светай, таксама тое, што я хацела сказаць. Паслухмянасць, вось гэта мяне таксама, прабачце, яна вельмі захапляе, вось. Ну, у гэтым сэнсе я бы хацела быць пахожай да святого Францішка, вось. Добра, давайте яшчэ хачу напрыканцы запытаць у братоў, што чым для вас з'яўляецца вось весці моладзь дарогай святого Францішка? Чаму, можна проста весці з Богам, але вы кажаце, што вы вядзеце моладзь дарогай святого Францішка. Што гэта такое? Так коротенько. Ведаеце, мы ж францішкане, мы самі перажываем нашы адносіны з Богам, так як святы Францішак. Ён для нас з'яўляецца пэўным прыкладам, і таму мы проста іначай не можам іх навучыць. Мы толькі так іх можам весці. Мы самі дзелімся з імі тым, што самі перажылі, што самі навучыліся. А паколькі для нас прыклад святы Францішак, то гэта так вельмі натуральна выходзіць. Мы па-другому не ўмеем. Ясна. Як можаце, так і робіце. Так і робім, так, правда. Дзякую вам за размову. У эфіры была перадача «Моладзь у касцёле». Пахвалёны Езус Христос. Моладзь касцёла, гарачыя сэрцам і натхнёныя духам.